Сябры, 24 кастрычніка 1795 года адбыўся трэці падзел Рэчы Паспалітай. Чаму гэтая дата важная для нас цяперашніх, патлумачыць госць студыі, журналіст, папулярызатар гісторыі Алесь Кіркевіч. Вітаем. Добрый день. Алесь, добрай раніцы. Першае галоўнае пытанне, чаму гэтая дата важна для нас сучасных? Чаму? Ну, потому что это была великая держава, якой мы жили не одну сотню годов, и вось яе такі скон, здаецца, вот великая держава, вот она такая огромная, и там жили шмат розных народов, и раптам яе не стало. Як так атрымалася, и я думаю, что гэта гісторыя про уроки з мінулага. Мы не можем змяніць мінулае, але можем паўзірацца як бы так рэтраспектыўна в той бок і зразумець, што мы можем вынесці в дзень сучасны, власна. Потому что эта дата змяніла цалкам лёсы нашага рэгіёну і краінаў Балтыі, і Польшы, Беларусі, Украіны, літоўцаў, то бок. Гэта нагадвае нам, беларусам, о небяспекі про небяспеку анексіі і расійскай імперыі. Так, і про небяспеку страціць уласна сваю дзяржаўнасць, таму што здаецца, ось тым людзям, якія жылі ў Рэчы Паспалітай сабе ў 17 стагоддзі, нас здавалася нечым вечным. То бок шмат генерацыяў іхных папярэднікаў жылі таксама і мелі тытулы, мелі ўплывы, і раптам все змянілася. Ось. І таму як бы это важна, таму што мы таксама, здаецца, успрымаем Беларусь, яе суверэнітэт як такую дадзенасць. Гэта было, ёсць і будзе, таму што так ёсць. Это вось аб'ектыўна, так? Як законы фізікі. Ну, але сусветная палітыка і геапалітыка, она працуе трошки по-іншаму, і бываюць такія непрыемныя сюрпрызы. Незалежнасць не бывае дадзена раз і назаўсёды. Не менавіта, так. Давайте разбярэмся, якія урокі выносіць, напрыклад, Рэч Паспалітай, вось гэты трэці падзел. Чаму гэта змагло адбыцца і, напрыклад, што мы можам для сабе, напрыклад, нам не хапае рэформаў, таму мы пад пагрозай. У нас такі сусед, як Расія, таму мы пад пагрозай. Давайце знойдзем гэтыя такія поінты. Мы давайте трошки поговорим про эту державу, потому что часам подаецца, что Рэч Паспалітай это такі рай на зямлі. Она великая геаграфічна, але это вельмі састарэлая держава, вельмі архаічная, з архаічнай сістэмай улады, с архаичным войском, которое уже просто не котировалось в Европе, это феодализм, то бок паспалітае рушэнне, со старэлай грашовай сістэмай. Вы ведаеце, что все 18 стагоддзе і папярэднія у нас хадзілі грошы іншых дзяржаваў паралельна з нашымі. То бок насельніцтва акцэптавала манеты іншых дзяржаваў, часам лепш за айчынную валюту. Вельмі знаёмая сітуацыя для беларусаў, правда? І гэта сістэма была наскрозь карумпаваная з алігархія, права ліберум вета, то бок шмат якія добрыя палітычныя ініцыятывы і працэсы они буксавалі праз это права ліберум вета, таму што ты можаш падкупіць аднаго пасла на нейкім павятовым сойме, умоўна кажучы, дэпутата нейкага там гарсавета, да? І ён сарве табе весь ланцужок прыняцця нейкіх хорошых рашэнняў, і таму она не змагла рэфармавацца ў 18 стагоддзі. Ключавы час, калі Рэч Паспалітай мелася падняцца на прыступку вышэй, ён быў страчаны. Ну і не будзем забываць, што все 18 стагоддзе до 1795 года, яшчэ з часоў Петра, по дамоўленасцях у нас маглі хадзіць вольна і стаяць расійскія войскі. То бок, як бы нешта нагадвае. Нешта нагадвае і сітуацыю, шмат дзе нагадвае. І все, гэта ёсць страта суверэнітэта. То бок у тебе можа вісець в Варшаве ці ў іншым горадзе каралеўскі штандар, ты можаш уяўляць сабе, што ты грамадзянін Рэчы Паспалітай, але калі ў цябе стаяць чужыя войскі, пішы прапала, прабачце. Хто ў Расіі быў? А ў Расіі былі розныя монархіі. У 1790... Мабыць. То бок Кацярына, яна як Пуцін? Там все пачалося значна раней. Расійскія монархі — это калектыўны Пуцін, які прымае проста розныя маскі, акрамя такіх, фейлавых персонажаў, кшталту Петра III, таких лохов, которые долго там не затрымліваліся. И после его аккурат такая Катерина была такая веселая вдова, и она уже, так скажем так, раскрыла все свои таленты. Але, зноў жа, вот это вельмі цікавы ракурс. Мы вельмі часто уяўляем себе Россию как нечто примитивное. Такая вот натоўп брудных мужиков с кашей в бороде, которые просто мясом все заваливают. Нічога і не змянілася. А нічога, здаецца, не змянілася, але ў 18 стагоддзі это была трошки іншая дзяржава, сапраўды, которая рэфармавалася хаця б на ўзроўні элітаў і арміі на еўрапейскі ўзор. І вось тады улады Рэчы Паспалітай і эліты недаацэнілі гэтага монстра, таму што гэта была азіяцкі размах плюс еўрапейскія тэхналогіі. І што вельмі важна, в расійскіх элітах было вельмі шмат еўрапейцаў, немцаў, напрыклад.
например. Все это сиверсы, бероны, и это были люди здольные и ў дыпламатыю, і ў вайну, і ў розныя такія рэчы. Это былі людзі такого вышэйшага ўжо гатунку. І, уласна, яны і займаліся, ў рэшце рэшт, разборамі нашай дзяржавы. Ну, я так разумею, яшчэ і гэтыя імперскія апетыты таксама былі. Гэта не толькі пра Расію, напрыклад, пра Прусію таксама, то бок яны паглядзелі, што можна ў першым падзеле, ў другім падзеле нешта там сабе панабіраць, і ў трэцім ужо хапанулі, дык хапанулі. Дарэчы, вось гэтая паралель Кацярыны і Пуціна, і вось гэтая такая мяккая сіла, калі не адразу ўводзяць войскі, анексіруюць нешта, а калі падкупаюць. Вось як вы казалі, даеш грошы, плоціш нейкаму там, як... Карупцыя элітаў. Так, вось гэтая карупцыя. Зараз гэта працуе таксама, як у Рэчы Паспалітай? Это працуе вельмі падобна, і мне здаецца, шмат разоў я бачу такія паралелі, што Расія да украінскай сітуацыі ставілася акурат як да Рэчы Паспалітай. Ну, згадайце, што шмат разоў гучалі такія думкі з боку кремлёўскіх прапагандыстаў кшталту: а давайте мы поделим это все, Львов забере Польша, там Румыния, Угоршина, еще что-нибудь забере. Они перекладали тую ситуацию 18 стагоддзя, паспяховую для іх, на кейс Украины. Тады вот вельмі яскравая постаць, такі пасол Репнін быў у Варшаве, пасля яго был і Панін, і Сіверс. Ён карумпаваў гэтыя групоўкі алігархічныя, ён імі гуляўся. Прычым, што цікава, за грашыма да Расіі хадзілі прадстаўнікі супрацьлеглых пунктаў гледжання, якія файціліся між сабой. І тыя падкармліваліся Расіі. Расія была зацікаўлена ў хаосе. І апаненты маглі сустракацца ў Петербургу, таму што у чарзе за грашыма, умоўна кажучы. Ці які-небудзь там біскуп Магілёўскі, такі быў Каніскі. Ён тапіў за праваслаўе, ён праваслаўны чалавек, і, конечно, он паехаў в Петербург, здаецца, ў 1765 яшчэ годзе, і вярнуўся вельмі задавольным чалавекам, з такім настроем адстойваць правы праваслаўных. І гэта вот чарга стаяла в Петербург, каб вот атрымліваць грошы, а Расія на всім гэтым гуляла проста. І дастаткова здаць сучаснай гісторыі Медведчуков, Сурковых, там і гэтак далей, адзін в адзін. Ну, то бок тады это ў 18 стагоддзі спрацавала, а зараз все ж крамлёўскія, яны вельмі любяць гісторыю. І яны думаюць, ну тады спрацавала, значыць, мы зараз... Ну так, можна ўзяць зноў. А ёсць яшчэ адна паралель якраз з Беларусю, напрыклад, пра асобу караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага, што ён быў, ну, адукаваны, мяккі чалавек, які бы жыў не ў свой час. Гэта узгадваюць, калі кажуць пра 20-й год, калі вось нібыта адукаваныя культурныя эліты выйшлі на пратэсты, а вось тут быў такі чалавек, які хацеў пра культуру, пра адукацыю, пра нейкую адэкватную грашовую сістэму, але нічога не атрымалася. Чаму у яго нічога не атрымалася, рэформы яго не памаглі? Яго і не магло нічога атрымацца, таму што, па-першае, каралём он стаў выпадковым, бы ніколі ў жыцці не стаў каралём, каб не тэма алігархічнай партыі чартарыйскіх і не ўплыў Кацярыны II. Ён з ёй пазнаёміўся, калі быў на дыпламатычнай службе калісьці ў Петербургу, яны былі каханкамі доўгі час. Не доўгі час, окей. Не доўгі час. У Кацярыны доўга это ні з кім не бывала. І так, яна просто ў пэўны час узгадала, ёсць такі персонаж, давайте его на караля. Таму што калі яго выбіралі, 1763 год, калі я не памыляюся, 1760-е гады, ужо тады стаяло пытанне, а можа нам ужо зараз падзяліць Рэч Паспалітую? І падумалі, не, хай яшчэ трошкі пабудзе, хай вот ён яе даб'е, мы і так все кантралюем. І в нейкім сэнсе тут ёсць паралелі з Беларусю, таму што яго выкарыстоўвалі проста як яшчэ адзін голас. Вот ёсць яшчэ адна дзяржава, она наш сатэліт, цалкам кантралюемая, але хай яна фармальна яшчэ пабудзе трошкі незалежнай. Хай это яблычка саспее, пакуль у рукі прыкоціцца. А ён асабіста, ну, ён, напэўна, быў недрэнным чалавекам. Тут як бы цяжка ўгадваць матывацыі, ведаеце, праз шмат сот гадоў, прычым іншага чалавека. Але гэтыя рэформы былі запозненыя, і што б ён добрае не рабіў, ён рэфармаваў і грашовую сістэму, паспрабаваў у адукацыю. Тэма Конституцыі, ўрэшце рэшт, это такая прагрэсіўная рэч, але это все было запознена. Это, умоўна кажучы, фарбаваць сцены в палаючым доме. Вот дом гарыць, а ты там вокны робіш, евраремонт нейкі. А вось глядзіце, 1795 год, трэці падзел Рэчы Паспалітай. 1794 год, гэта паўстанне Касцюшкі. А што гэта было? Гэта была спроба выратаваць дзяржаву ці спроба выратаваць гонар? Як? Куды гэта пайшло? Это была спроба выратаваць дзяржаву, якая па факце, як вы сказалі, стала спробай выратаваць гонар уласна. Таму што, ну, это быў калапс, і нічога б это не дало. І ўрэшце рэшт паўстання Касцюшкі дало нагоду для апошняга падзелу Рэчы Паспалітай. Ну, так Расія глядзіць, у вас Майдан, ну, сейчас мы к вам зайдем і все решим тут, да? І што цікава, шмат у польскай, напрыклад, гістарыяграфіі пытанняў, а вот што было б, калі б
Станіслав Панітоўскі падтрымаў паўстанне Касцюшкі, стаў бы на чале. То есть прыехаў бы там на фронт, сел бы там на броневичок, Так. я вот ваш король, і вот я з вами. А нічого б не было. Ён бы ўратаваў свой уласны гонар. То бок, это складанае пытанне, і мы ганарымся, безумоўна, Касцюшкам, то бок, каб не ён, оно б, напэўна, публічна бы горш выглядала, і з пункту гледжання гонара бы горш выглядала, это было б такое прыніжэнне. Касцюшка ўратаваў наш гонар, але глобальна, напэўна, не мог пераламіць сітуацыю пры ўсёй павазе. Калі шчыра, гэта гучыць зараз для нас цяперашніх. Усё ж таки трэба пра гэта падумаць, бо гэта пра наш гонар, які мы таксама адстойваем і адстойвалі, але пра тое, што, мабыць, дом ужо пылае, можа, ўжо пара рабіць нешта яшчэ, акрамя там планаў, рэформаў, канстытуцыяў. Але Гэта дзякуй вельмі вялікі. філасофскі. Дзякуй Дзякуй, вялікі, што Дзякуй вялікі. прыйшлі.